Контрабанда на сумму звыш 70 тысяч белорусских рублёў гродзенскімі мытнікамі ў пункце пропуску Брузгі на беларуска-польскай мяжы прадухілена некалькі выпадкаў незаконнага перамяшчання тавару. У прыватнасці вялікагруз з буйной партыі драўляных фасадаў накіроўваўся на тэрыторыю Еўразійскага эканамічнага саюза. Согласно предъявленным к таможенному оформлению документам на товар части мебели, вес данного товара составил почти 10 тысяч килограмм. Однако в результате таможенного досмотра установлено, что фактически товар перемещается на 4 тонны больше, нежели было заявлено в документах. Пытаясь сокрыть товар от таможенного контроля, субъект хозяйствования хотел сэкономить более 27 тысяч белорусских рублей. Другой случай выявлен в этом же пункте пропуска. Товар следовал из Нидерландов в адрес одной из минских фирм с товаром грейпфрут красный. А ў пункце пропуску Беняконі з Літвы накіроўваліся дарагія каляровачныя апараты і 300 бляшанак фарбы для дызайнерскіх работ. Як высветлілася, большая частка тавараў не была пазначана ў дакументах для мытнага афармлення. Па дадзеным факце, роўна як і ў дачыненні парушальнікаў у Брузгах, распачаты адміністрацыйны працэс.